Сина і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Милованные у Христе, братья и сестры, с великой радостью и вдячностью собираемся у неделю, святый день, как прославлять Бога. Сегодня свята черговой годовины посвящения Базилики Латеранской, костела, который является маткой и сапраўды крыницей веры для інших костелов. Это костел святого Петра, Папы Римского. Особливым чином хочем злучить наши сердца и молитвы с Папом Львом, которого так само подтримливаем уже полгода на Йон Понтифик, молитвой своей, хочем принимать так само его учение, верно тривать у науці Христа. Дякуємо сьогодні Пану Богу за костел як будинок, як будовлю, у якої можемо собиратися, молитися, прославляти Пана Бога. Молимся Божим благословенню в будові нашого костела, особливо дякуючи за всіх ахвярадавців і доброчинців, тих, хто допомагає в будові этого Божого діла. Просим доброго Бога, как так само и мы, ідучи за Божим Словом, завсёды были полные величия и славы Божией, бо кожен з нас Божия святыня, как мы жили у ласці освячальной на хвалу Пана Бога. У этой Евхаристии Божьей милосердности доручаю померлых святой памяти Яна, Ванду, померлых семьи Звярко, Петрович, Жигалка и Протасевич, просячи, как добрый Бог принял наших близких померлых до хвалы збавленых у небе. На початку Евхаристии перепросим щиро Бога за наши грехи, как мы могли чистыми сердцами принять удел у этом святым споткании. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Анну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Сыне Отца.
які береш на себе враги світу, змилуйся над нами, які береш на себе враги світу, прийми моління наше, які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Усемогутный Боже, Ты так полюбил святый костел, что и он стал Твоею обраной невестой. Учени, как народ собранный у Твое имя, Тебе поклонялся, Тебе любил и шел за Тобою, и под Твоею опекою досягнул обяцаного Тобою життя у небе. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Езекииля. У тей дні Анёл вернув мяне до уваходу у святыню. І вось вытякала вода з-пад порога святыні на усход, бо тая святыня звернута на усход. А вода вытякала з-пад правага боку святыні на поўдзень ад алтара. І сказаў мне: гэтая вода выходзіць на усходні абшар, сыходзіць у стэп і упадае ў мора. І потрапіўшы ў мора, аздаравіцца вода. І кожная жывая істота, якая кішыць там, куды увойдзе поток, будзе жыць. І рыбу будзе вельмі шмат, бо куды увойдзе гэтая вода, усё аздаравіцца. І там, куды увойдзе гэты поток, будзе жывым усё. А над потокам, на беразе яго з гэтага і з таго боку будзе расці усялякае дрэва, што дае ежу. І лісце не будзе ападаць з яго, і плады яго не скончацца. І кожны месяц будзе прыносіць новы плён, бо вода для яго выходзіць са святыні. І будзе плод яго для ежы, а лісце для лекаў. Гэта Слово Божие. Пану Богу. Потоки веселят, шатры наивысшейшего. Потоки веселят, шатры наивысшейшего. Бог наше пристанище и сила, надійная допомога у нядолі. Тому не будем бояться, коли б навод затрясла вся земля, і гори упали у середину мора. Потоки веселять, шатры найвышейшего. Потоки рачные веселять город Божий, святые шатры найвышейшего. Бог посеред его, и он не похиснется. Бог да поможе ему, коли прийде світанок. Потоки веселять, шатры найвышейшего.
Пан могутя з нами, твердыня наша Бог Якуба. Прийдіть і побачте справи Пана, які учинив Йон на землі. Потоки веселясь, шатри найвищейшого. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ви будовля Божия. Я, по волі даденої мені ласки Божої, як мудрий дойлід, поклав подмурок, а інший будує. Нехай кожен глядить, як будує, бо ніхто не може покласти іншого подмурку, окромя покладеного, яким єсть Ісус Христос. Ці не ведаєте, что вы святыня Божия, и что Божий Дух живе у вас. Коли кто зруйнує святыню Божию, того зруйнує Бог, тому что святыня Бога святая, а в ёй з'являєтеся ви. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я выбрал и святил это место, кажа Пан, как мое имя было там навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Наближалася юдейская Пасха, і Єсус прийшов у Єрусалим. І знайшов у святыні тих, хто продавав валов, овечок і голубов, і мянялися дзелі там. І зрабіў бізун з вяровак, і павыганяў усіх са святыні. А таксама авечак і валоў. Грошы мянялаў парассыпаў, а сталы папераварочваў. А прадаўцам голубоў сказаў: забярыце гэта адсюль і не рабіце дому айца майго домам гандлю. І прыгадалі вучні яго, што напісана: клопат аб доме тваім з'ядае мяне. На гэта юдэі сказалі яму адказ: які знак пакажаш нам, што можаш гэтак рабіць? Езус сказаў яму адказ: зруйнуйце святыню гэтую, і я за 3 дні узнясу яе. І сказалі юдэі: гэтая святыня будавалася 46 гадоў, а ты узнясеш яе за 3 дні? Казаў пра святыню цела свайго. А калі ён уваскрос з мёртвых, то вучні ягоныя успомнілі, што ён сказаў гэта, і паверылі Пісанню і слову, якое казаў Езус. Гэта слова Пана. Слава Тебе, Христе. Я выбраў і асвяціў гэтае месца, кажа Пан, каб маё імя было там навекі. Мілаваныя ў Христе, браты і сёстры, у свята гадавіны пасвячэння латаранскай базылікі можам звярнуць увагу на тое асаблівае месца, якім з'яўляецца месца культу, а менавіта касцёл. Наш канкрэтны парафіяльны, тыя касцёлы, да якіх мы ходзім маліцца, касцёл, который з'яўляецца асаблівым месцам, перш за ўсё, вызнання веры.
Веру ў тое, што ёсць Бог і на Божую хвалу мы ўзносім гэтую святыню. Касцёлы Богу не патрэбныя, яны патрэбныя нам, людзям. Мы, людзі, патрабуем месца, вельмі канкрэтнага месца, у якім можам адчуць, што Бог, напэўна, тут ёсць. Ці можна маліцца ўсюды, у полі, у парку? Можна, конечно, можна. Ці там не магу спаткаць Пана Бога? Можа і так. Але касцёл – гэта месца, дзе, напэўна, ёсць Пан Бог. Абрад кансекрацыі, пасвячэння, жывая прысутнасць Хрыста у найсвяцейшым сакраменце. Гэта тое, можна сказаць, вельмі канкрэтнае, аб'ектыўнае у жыцці веры, што паказвае, што ёсць тут Бог. Чуем гэтыя словы, которые кажа Пан Бог: «Я выбраў, я свяціў гэтае месца, і хачу, каб імя маё было тут навекі». Сёння, калі разважаем пра святыню, пра будоўлю касцёла, хочам перш за ўсё падзякаваць за тое, што маем касцёл. Наш гэты касцёл, за тое, што будуем новы, большы касцёл, за тыя касцёлы, дзе нас хрысцілі, дзе мы прынималі сакраменты. Наша гісторыя, пра яе нельга забываць, нам паказвае вельмі гэты трагічны этап веры, выпрабавання веры мінёных пакаленняў, которым забралі касцёлы, чи таксама церквы, месца малітвы. І добра ведаем, што вельмі шмат людзей не вытрывала выпрабаванне веры. Чаму? Між іншым, таму што не было месца малітвы. Таму што не было месца, дзе можна прыйсці і памаліцца, і, напэўна, спаткаць Пана Бога. Сёння дзякуем за тое, што маем магчымасць у кожны час, у кожную пару, колькі нам заўгодна, калі заўгодна, прыйсці і маліцца ў касцёле. Вызнанне веры – гэта вызнанне не толькі тады, калі мы ідзем у касцёл. Гэта таксама вельмі асаблівая культура клопату, шацунку гэтага месца. Сёння хочам падумаць і усведаміць сабе яшчэ раз, а можа першы раз пачуць, што гэтае месца культу, касцёл, яна ад нас патрабуе сапраўды прызнання таго, што ёсць тут Бог. Што гэта незвычайнае месца. Больш таго, што я веру ў Божую прысутнасць. Я іду ў касцёл, каб спаткацца з Богам. Трэба звярнуць нам увагу пра тое, якім чынам мы клапоцімся, пра гэту святасць месца святога. Ці сапраўды я умею на час прыйсці, апазданне, ці умею адпаведна паказаць прыбраннем сваім, адзеждай, што я іду ў касцёл. Не на футбол, не на іншае месца, але ў касцёл, што сёння свята. Гэта тыя дробныя элементы, которые сведчаць аб нашай веры і аб этой хрысціянскай культуры, которой цяжканова мы вучымся, которой вучым дзяцей нашых, унукаў. Маё прабыванне ў касцёле, яно звязана ў тым, што прыходжу, каб убачыць Божую хвалу. Калі думкі будуць чым іншым занятыя, я выйду пустым з касцёла. Это не значит, что Бога тут нема. Это значит, что я не настроился, не пережил, або, можно сказать, так расстроился, что час проляцеў, а выходжу, нічога ў сэрцы нема, у душы пустота. І потым не дзіўнае пытанне, навошта туды хадзіць, калі там, але адсюль нічога не вынесу. Хочам таксама вучыцца гэтых намаганняў, каб час праведзены ў касцёле быў часам поўным, сапраўды часам цішыні. Мы клапоцімся, ці ёсць цішыня. Пачнем размаўляць, мабільнік не выключам, яшчэ іншыя справы, ніколі цішыні не будзе, потым расчараванне. Прыйшоў, прыйшла памаліцца, іншыя, хтосьці перашкаджаў і гэтак далей. Гэта наш клопат. На гэта звяртаем увагу, асабліва молімся і просім, каб мы мелі такую уражлівасць, сапраўды супакоіць сваё сэрца. Месца спаткання з Богам – гэта таксама месца, которое складаецца з матэрыяльных справаў. Гэта мой клопат пра касцёл. Гэта тыя ахвяраванні, якія я складаю на касцёл, бо з гэтага касцёл мы не толькі будуем, а таксама утрымліваем. Гэта касцёл, который мы апратваем, прыбіраем у ім каля касцёла. Зноў ж, мой касцёл, наш касцёл, касцёл ксяндза. Ён тут пробач, хай клапоціцца, яго праблемы.
Мои дорогие, сегодня, дякуючи Пану Богу за дар святыні, хочам таксама паглядзець глыбей. Аб тым, чым нам сёння кажа святы апостол Павел. Вы будоўля Божая. Гэта сапраўды вялікі дар насіць у сабе Бога. Ад моманту росту мы сапраўды Божая будоўля. Ці я ў гэта веру, ці усведамляю. І таксама ці клапачуся аб тым, каб сапраўды быць месцам прабывання з Богом. Jezus уваходзіць у святыню ў Єрусаліме і бачыць там непарадак. Гэта значыць, людзі не займаюцца тым, чым трэба займацца. Там нема месца для Бога. Гандаль мяняе і гэтак далей. Jezus ачышчае, выганяе, можна сказаць, папераварочвае тое, што там было, не мела свайго месца. Можа, і ў нас трэба часцей нам запрашаць Хрыста. Не, конечно, не с тем бізуном, который он там зрабіў, але з Божай ласкай. Ведаем добра, што гэтую святыню сэрца свайго душы трэба ачышчаць праз сакрамент споведзі. І, вядома, ад мяне залежыць, як часта буду гэта рабіць. Як часта я буду гэтай сапраўднай святыняй, дзе будзе Божы бляск любові зіхацець. А можа, буду месцам злачынцаў, месцам гандлю, як назваў Jesús Христос святыню Єрусалімскую. Сегодня хочем просить Божьего Духа, как наполнял нас, как очищал нас, как мы сапраўды с великой радостью, верой, с гонором нести в себе Бога. Это тая ласка, якая нас наполняет. Дар, а это сама клопот, который каждый из нас особисто проявляет у тем, что хочет жить в этой освячальной ласке. Вельми моцные слова кажа святый апостол Павел. Ці не ведаеце вы, што вы святыня Божая, і што Божы Дух жыве ў вас. Калі хто зруйнуе святыню Божию, таго зруйнуе Бог. Таму што святыня Бога святая, а ёй з'яўляецеся вы. Цяжка нам часамі пачуць гэтыя словы, таму што самі руйнуем Божую святыню праз грэх, праз цяжкі грэх. Больш таго, праз тое, што потым не ідзем ачысціцца, а жывем у гэтым граху. Гэта руйнуе святыню Божию. Не хто іншы з боку, але я сам. І таму гэтыя словы хочам сёння пачуць, прыняць у сваё сэрца і, пакуль маем час тут на гэтым свеце, ачысціць. Запрасіць Хрыста, запрасіць Божую ласку, тыя патокі вады. Першае чытанне такое прыгожае паказвае нам, колькі ласк Пан Бог хоча даць нам, але трэба прыйсці ў святыню. Трэба скарыстацца святого сакраменту, и Бог нас наполнить, переполнить своей любовью. Пане Езу, просим Тебе, вучи нас трываць у Твоим костёле, клопотиться про наш костёл, про гэтую будовлю, и николи не забывать про святость сердцев и душаў наших. Амин. Откажем на Божие Слово, вызнаючи нашу святую веру, веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, разве якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядеть праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и яко володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца и Сына походить, якому разом з Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост,
для отпущения грехов, и чакаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Amen. Odznaczając świata poświadczenia Lateranskiej Bazyliki, przedstawim Panu Bogu potrzeby nasze i всего Kościoła. Молимся за папу Льва, как христиане бачили у им тривалый фундамент веры. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об супокое у свете, как костел мог повсюдно обвершать Евангелие Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за пилигримов у Лутеранскую базилику, как они познали Божию ласку и умацевали свою веру. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых, особливым чином Яну, Ванду, Сім'ял, Звярко, Петрович, Жигалка, Протасевич, каб яны долучилися до супольності святых и благословленных. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас самих, как прозудел у Евхаристии мы становились все больше досконалыми святыми Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Dobry Boże, wysłuchaj prośby, jakie my z dawierem do Ciebie uznosimy. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Спел номер 195. Выслухай, Боже, мою молитву, не отвернися от моей просьбы, ты на меня не зерни, ласкою окини, почуй меня. Выслухай, Боже, мою молитву, не отвернися от моей просьбы, ты на меня не зерни, ласкою окини, почуй меня. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Святый Боже, прими ахвярные дары, якие мы Тебе приносим. Раз Твои сакраменты умацуй тых, кто у святыни узносит до Тебе молитвы. И спошли им Твои ласки, яких у Тебе с довером просим. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим У гору серце узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты ў бясконцай дабрыні Тваёй прабываеш у святым доме малітвы, каб заўсёды дапамагаць нам сваёй ласкай і будаваць з нас святыню Духа Святога, якая зяе бляскам праведнага жыцця. Нашыя зямныя святыні з'яўляюцца вобразам Касцёла, Христовай абранніцы, якую ты няспынна асвячаеш, каб яна цешылася шматлікімі дзецьмі і разам з імі увайшла ў Тваю хвалу ў небе. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля
и справедливо хвалить Тебе усё Твое створение. Бо праз Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцаю Духа Святого, Ты усё оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, как от усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому у едности з усім костелом, у перший день тыдня, коли Иисус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и крывёю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здійсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем свою Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ў воскресенні і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглядь просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам и одним Духом в Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли атрымаць спадчыну з выбраннікамі Твоімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, со святым Юзафом, яе абраннікам, со святымі апостолами Твоімі слаўнымі мучаниками и усімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Со слугой Твоим папам нашим Львом, біскупам нашим Юзафом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам, Тобою адкупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Тобою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр і усіх, хто у ласцы Твоёй адышоў з гэтага свету. Милостиво прымі у валадарства Твоё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорвае свет усялякімі добротамі.
Враз Христа з Христом і у Христі, Табі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учыніў Божымі дзецьмі, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой покидаю вам, супакой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодна с Твоей волей, одарить его супакоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Аминь. Супакой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супакою. Баранку Божий, який бережно себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який бережно себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Аминь. Я не варты, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Дом мой будзе названы домам малітвы. У ім кожны, хто просіць, атрымлівае, і хто шукае, знаходзіць, і таму, хто стукаецца, адчыняць. Спев номер 27.
95. Молимся. Пане наш Боже, Ты пожадал, как Твой костел на земле был образом небесного Иерусалима. Учини, как разуделу святым сакраменте, мы стали святынею Твоей ласки и увойшли у Твою славу, праз Христа Пана нашего. Послухайте, як я виконавська. Дорогі парафіяни, шановні гості нашої парафії, щиро дякуємо за сьогоднішню супольну молитву. Дякую так само за складені ахвяровання, за всіляку оказану допомогу, за служення ваше, особливо тим, хто вчора відгукнувся, допомагав тут привести порядок каля каплиці. Дякую так само еще раз нашему хору, органистам, которые на протягу этих 8 дней октавы каждый день проводили так само нешпары и обставляли литургию и мши Святой Вельми. Сердечно дякую за ваше служение. Дякую так само за все ахвяры, складанные на потребы будовы нашего костела. У литургии костела на этом тыдні 10-го у понеділок успомин святого Льва Великого, папы и доктора костела. У авторов 11-го успомин святого Мартина Турского, бискупа. У середу 12 листопада свята святого Язафата, біскупа і мученика. Місяць листопада особливим чином присвячений молитовной памяти об наших продках, які опередили нас у шляху до вечности. Мы скончили октаву, кожен день читали випоминки, и так само протягиваем молиться кожную середу и пятницу на протягу листопада будем молиться за наших померлых у адмысловым выпоминковым набоженстве. Кожную аўторку капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святого Антонія Падуанскага. Інтэнцыі на складковую святую мшу можна самастойна запісаць у сшытку. Ёсць новы нумар часопісу Аве Марыя, слова жыцця, запрашаем да чытання каталіцкай прэсы, і ёсць таксама магчымасць, выходзячы з капліцы, там на століку набыць календар на новы 2026 год. І яшчэ маем тут некалькі квадратных метраў, каб зрабіць парадкі перад зімой, і таму у суботу, 15 лістапада, бліжэйшую суботу, а 10 гадзіне запрашаю на суботнік, калі, конечно, на дворе дазволіць, как мы таксама зрабілі ўжо такія апошнія парадкі, ўсё спарадкавалі і лісты, і ўсе іншыя справы. Вельмі сардэчна запрашаю субота, а 10 гадзіне. У суботу, 15 лістапада, у парафіі Святого Духа ў Мінску адбудзецца восеньская сустрэча працаўнікоў адукацыі і выхавання Мінска-Магілёўскай архідыяцэзы. Тэма сустрэчы «Мой першы настаўнік».
У межах сустрэчы будзе імша за памерлых працаўнікоў адукацыі і выхавання, якую узначаліць ксёндз-біскуп Юрый Касабурскі, а таксама знаёмства з новым апостальскім лістом святога айца Льва XIV, прысвечанага справам адукацыі і выхавання. Запрашаюцца ўсе жадаючыя асобы. Пачатак о 11 гадзіне. Гэта ўсе аб'явы, усім вам, дарагія браты і сёстры, найлепшыя пажаданні складаю асабліва тым, хто святкуе дзень нараджэння, іменіны чи святы свае. Нехай добры Бог адорыць вас патрэбным благаслаўленнем усімі ласкамі неабходнымі у жыцці вашым асабістым, прафесійным, сямейным. Хай Маці Божая, Маці надзеі, заўсёды апякуецца сэрцамі вашымі і вашымі сем'ямі. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні. Будь з нам обороною. Супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог. А ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на згубу душ снують по свете. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, святый Архангеле Михайле, молися за нас.